Невясёлы стейтмент. Па гісторыі Беларусі няма чаго пачытаць. Так, думаю, я пакуль не пачаў рабіць загляне сонца. І зараз будзе камінаут. Працяглы час мне здавалася, што цікавых кніг пра нашу гісторыю проста не існуе. Ну і калі шчыра, я, як чалавек, які нарадзіўся ў Оршы, часцей паглядваў на ўсход. Але, як жа кайфова адкрываць для сябе нешта новае, і тым больш сваё. Гучыць як нешта на неафіцкай, але лепш прыйсці да беларушчыны пазней, чым не зрабіць гэтага ўвогуле. Таму сёння расказваю вам пра круцецкія кнігі па гісторыі Беларусі і аўтараў, якімі варта ганарыцца. Яны сапраўды натхняюць. На пачатку 1994-го, мне тады не было і 2 гадоў, рэдакцыя «Звязды» выдае кнігу ў мяккай вокладцы. 100 пытанняў і адказаў з гісторыі Беларусі. Тыраж 60 тысяч экземпляраў. Нейкія неверагодныя лічбы на сённяшні час. Кніга ў тык-ток-фармаце, кароткае пытанне і некалькі абзацаў тэксту. Адказ. Здаецца, нічога асаблівага там не было. Пра ВКЛ, герб пагоня, Каліноўскага, БНР, савецкія рэпрэсіі, але кніга стала бомбай, бо ў народа быў голад на сапраўдную гісторыю, не савецкую. Што тады сярэднестатыстычны беларус ведаў з гісторыі? Мінск – старажытны рускі горад. Потым былі літоўскія і польскія феадалы-мучыцелі, потым рэвалюцыя ўсіх вызваліла, а канчаткова ўсіх асвабадзілі расійскія танкі ў 1944-м. Усё, Расія абаронца, Захад гістарычны вораг. 100 пытанняў перагортвалі гэтую карціну да гары нагамі. Гэтая кніга стала настолькі папулярнай, што нават праз гады яе з нумара ў нумер перадрукоўвала масава на тыя часы газета «Народная воля». Прайшло больш за 30 гадоў, але голад на ўласную, праўдзівую гісторыю нікуды не падзеўся. Дзяржава гэтай тэмай або не займалася, або займалася так, што лепш бы не займалася. Калі не верыце, паглядзіце выпуск Мікіты пра падручнік для 11 класа. Там апафеоз афіцыйнай гістарычнай думкі. Таму мы канал «Загляне сонца» дамо вам хатняе заданне, ці там спіс літаратуры на лета па гісторыі Беларусі. Наш гістарычны рэдактар абяцае найвышэйшую якасць. Магчыма, з усяго пералічанага вас зацікавіць 1 ці 2 кнігі. І калі вы іх знайдзеце, гэта ўжо будзе крута. Ну што, пагналі! Як чалавек з палкай-капалкай сярод ландшафту, які нагадваў пушчу, ператварыўся ў крутога пацана на кані з бронзавым мячом і сякерай. Якой была протагісторыя Беларусі? Да летапісная. Пашукайце ілюстраваную гісторыю старадаўняй Беларусі Міхася Чарняўскага. Аўтар перыядычна ўсплываў у выпусках нашага канала як дысідэнт савецкіх часоў. Але найперш ён археолаг, які прайшоў ножкамі ўсю Беларусь ды капаў тарфянікі. У торфе яно ўсё крута зберагалася. Кніга дапаможа зразумець агульны рытм і ўзаемасувязі, што пасля чаго было, і як так звычайныя археалагічныя культуры суадносяцца з жывымі людзьмі, як яны жылі, хто яны, чые продкі. Дарэчы, Чарняўскі неяк трапіў у лякарню і пад наркозам сніў сны пра бронзавы век. І тыя сны паклаў у фэнтэзі-аповесці, якія выйшлі ў зборніку «Вогнепаклоннікі», акурат пра бронзавы век у Беларусі. Але гэта мастацкая літаратура, а ў нас гістарычны канал. Таму, калі вам цікава, напрыклад, пра вікінгаў, то раім кнігу Андрэя Катлярчука «Шведы ў гісторыі Беларусі». Там траціна кніжкі акурат пра вікінгаў, але мяне ў ёй найбольш зацікавіў такі факцік з 18 стагоддзя. У 1706 годзе Карл XII, той самы, які разграміў войскі Пятра I пад Нарвай, заехаў у пінскі калегіум іезуітаў. У маёй роднай Воршы, дарэчы, быў падобны, але доўгі час ён выкарыстоўваўся як турма ў цэнтры горада. Але давайте да Карла. Карл! Памятаеш этот мем, а? Карл! У пінскім калегіуме ён падняўся на вежу, якая была найвышэйшым месцам у горадзе, і 2 гадзіны размаўляў на лаціне са святаром, рэктарам іезуіцкага калегіума. На жаль, падрабязнасці гэтай гутаркі невядомыя, бо ў вежы бракавала месца для іншага ўдзельніка. Але вядома, што пазіраючы на бязмежнае палескае мора, уражаны прасторамі вады навокал, шведскі кароль напісаў на мурах вежы «Non plus ultra». На тым баку, а нічога няма. Надпіс гэта добра ілюструе эрудыцыю Карла XII, бо дэвіз «Non plus ultra» доўгі час упрыгожваў дзяржаўны герб Іспаніі, якая лічылася апошняй краінай тагачаснага свету. Але калі Хрыстафор Калумб адкрыў Амерыку, дэвіз «Non plus ultra» змянілі на «Plus ultra». Ёсць яшчэ зямля. Вось такая цікавостка і яшчэ адна адзнака, што беларусы не ўвесь час паглядалі толькі на ўсход. Таксама на гэтую тэму пісаў Олег Латышонак. У яго ёсць вялікі зборнік «Нацыянальнасць беларус». І там артыкулы пра суадносіны нашых рагвалодаў і тураў з рангвальдамі і торамі у скандынаўскіх сагах. Уразіліся? Тады крочым далей. Пра полацкі перыяд пару гадоў таму выйшла кніга Сергея Тарасава «Ефрасінія, яе час як крыж».
не блытаць з крынжом. Гэта кніга жыцця аўтара. Над ёй ён працаваў рэальна доўга. І таму там максімум інфы на тэму. Цікава, што зусім нядаўна актуалізаваўся кейс з нібыта крыжом Сафіі Менскай, які захоўваецца ў Даніі, бо яго туды прывезла сама княжна. Хто ведае, можа пасля гэтага даследчыкі актывізуюцца і напішуць нешта новае на гэту тэму. Чарканіце ў каментарах, калі ж вас цікавіць вайсковы аспект, ёсць праца «Ваенная гісторыя Беларусі да канца 12 стагоддзя» Ягора Новікава. Ці, калі пажадаеце чыста пра зброю, «Узбраенне беларускіх земляў» Міколы Плавінскага. Напрыклад, адтуль можна даведацца, што на нашых землях у 10-13 стагоддзі юзалі не толькі класічны меч, але і шаблю. Гэта вельмі цікава, бо звычайныя шаблі асацыююцца з больш познімі эпохамі. Вось вам і беларусы, мірныя людзі. Ну а калі вам хочацца занырнуць да самых глыбінь, то знайдзіце кароткую гісторыю Беларусі, якую ў 1910 годзе надрукаваў Вацлаў Ластоўскі. Лічыцца, што гэта першая кніга па гісторыі Беларусі. О, а яшчэ 2 гады таму выдалі круцецкі альбом з унікальнай калекцыяй фотаматэрыялаў, сабраных этнаграфічнай экспедыцыяй пад кіраўніцтвам Вацлава Ластоўскага на Случыні і Мазыршыні ў 1928 годзе. Там можна паглядзець, як выглядала Беларусь амаль 100 гадоў таму. Гэта проста уау. Дарэчы, калі вам цікавы выпуск пра аднаго з зайцоў-заснавальнікаў БНР, то гоў у каментары. Мы ўсё чытаем і ўсё записываем. А што там па ВКЛ? Тут весялей. І не толькі пра спрэчкі наконт літвінізму. Нагадаю, што саму тэму ВКЛ для многіх беларусаў адкрыў Мікола Ермаловіч. Кніга па слядах аднаго міфа і яшчэ вагончык на гэтую тэму. Бестселеры пачатку 90-х. Канешне, нельга абмінуць Алеся Краўцевіча. Гісторыя Вялікага княства Літоўскага, Міндоўг, Гедымін, Дзяржава Волатаў, Альгерд і Кейстут. Аўтар, археолог і шмат капаў па нямонне часоў ВКЛ. А пасля стаў самым пладавітым даследчыкам ранняга ВКЛ. Літоўцы яго не дужа любяць. Цікава, чаму? Ох, здаецца, будзе бойка ў каментарах, таму давайце да хорара. Бестселлера Геннадзя Сагановіча «Невядомая вайна». Пра самую страшную вайну ў нашай гісторыі, якая скараціла наша насельніцтва напалову. Яе потым яшчэ называлі «Крывавы потоп». Гэта пра інвазію маскавітаў у сярэдзіне 17 стагоддзя. У нас ёсць адпаведны ролик на гэтую тэму, а вам для затравкі эпіграф да гэтай кнігі. Вайна крывавая, несправядлівая, без прычыны і абвяшчэння. Гучыць сапраўды жудасна, але вось вам крыху цытат. Калі не гатовы да трэшу, то лепш крыху пераматаць. 3 дні ў Вільні ішло некантраляванае забойства і рабаванне. Кроў лілася па вуліцах рачулкамі. Тых, хто не паспеў уцячы, забівалі проста ў касцёлах. Горад, які быў цэнтрам культуры ВКЛ, гарэў 7 дзён і начэй, ператварыўшыся ў папялішча. Голад дайшоў да такой ступені, што ў апусцелых гарадах фіксаваліся выпадкі людаедства. Людзі вар'яцелі ад страху і нястачы. Вайна знішчыла не толькі будынкі, яна знішчыла саму структуру грамадства, ператварыўшы квітнеючы край у пустыню. Жудасна. Дарэчы, калі вам цікава мілітары часоў ВКЛ, пашукайце працы светлай памяці Юрыя Бохана. Гэта быў найлепшы спец па зброі таго часу. Ці багата ілюстраваныя кнігі па вайсковай гісторыі Беларусі Віктара Ляхора. Ён жа і ілюстратар там. Кнігі па-руску і прызначаліся для вайскоўцаў, а сам аўтар, маёр узброеных сіл Беларусі, працаваў у прэзідэнцкай геральдычнай камісіі. Але кнігі забаранілі, аўтара разжалавалі пасля 2020 года. Вось такая сумная класіка. Яшчэ вельмі раю прыгожую кнігу «100 манет ВКЛ» Дмітрыя Гулецкага і Мікалая Дарашкевіча. Там праз маленькія кружочкі вагой 1-2 грамы расказваецца гісторыя князёў, гарадоў, войнаў. Уявіце сабе, у Ягайлы былі уласныя партрэтныя дынарыі. І гэта выглядала амаль як сярэднявечны палітычны піар. Сам факт, што кіраўнік з'яўляецца на манеце як пазнавальны вобраз, моцна працуе на ўладу. Манета становіцца не проста платежным сродкам, а маленькім носьбітам прэстыжу і легітымнасці. Гэта як сярэднявечны спосаб сказаць кожнаму: вось чыя гэта дзяржава. Дарэчы, пра грошыкі. Загляне сонца працягвае аднаўляцца і перазбірацца. Вы працягваеце яго глядзець, ставіць падабайкі і фундаваць. Менавіта вы даеце магчымасць альтэрнатыўнай кропцы гледжання канкураваць з прасавецкай і нафталінавай падачай гісторыі Беларусі. Вы топ. Калі маеце жаданне і магчымасць, далучайцеся да каманды супацёраў нашага канала. Гэта дапаможа нам не проста працягваць працаваць, але рабіць гэта больш якасна і больш упэўнена. Таму дзякую вам і вяртаемся да кніжак. Наогул, з перыядам ВКЛ ёсць што пашукаць, але як жылі людзі ў тыя часы? Напрыклад, што яны елі?
Тут ёсць кнігі Алеся Белага. Ён кантраверсійны чэл па выказанню ў Фейсбуке, але сапраўдны спец па гісторыі кулінарыі. Цудоўная кніга «Сакатала бочачка» пра алкагольную традыцыю нашых шляхецкіх двароў. Нешта я павесялеў у гэты момант, так? Напрыклад, адтуль вы даведаецеся, што самагон не старажытны вечны беларускі напой, а адносна позняя з'ява. Адна з самых яркіх думак Белага, самагон, які часта лічыць спрадвечна сваім, насамрэч масава звязаны ўжо з эпохай сусветных войнаў, а не з глыбокай даўніной. Яшчэ больш цікавостак у нядаўнай кнізе «Самы цымус» пра традыцыю яўрэйскай кухні, якая з Беларусі распаўзлася да ЗША і ЮАР. Галоўнае не чытаць на галодны страўнік, бо там сапраўды смачна. Адтуль можна даведацца, што мой любімы фаршмак елі і магнаты, і беднякі. Уявіце сабе, сечаны селядзец быў распаўсюджаны на сталах самых розных слаёў. Пры гэтым на беларускіх землях яўрэі мелі манаполію на гандаль селядцом. Таму страва натуральна прыйшла ў мясцовую традыцыю менавіта праз яўрэйскую кухню. З апошняга хочацца параіць незвычайнае даследаванне. Холад, голад і зараза. Пра клімат і хваробы ў 19 стагоддзі ў Гродненскай губерні. То бок пра тое, пра што мы звычайна не задумваемся. Гэта такое апакаліптычнае расследаванне. Як людзі ў неўраджайныя гады мёрлі як мухі. Ці, напрыклад, прыносілі ў ахвяру аднавяскоўцаў. Закапывалі жыўцом, і гэта ўсяго 150 гадоў таму. Сапраўды жах. Таксама вельмі крутая кніга «7 месяцаў у рускай Польшы». Мемуары брытанца, які трапіў на гарадзеншчыну акурат на 1863 год. Не пашчасціла. А маскалі яго заграблі як шпіёна. І вось ён апісвае свае прыгоды, людзей і звычаі нашага краю. А вось пра Кастуся Каліноўскага на наш сорам мы не маем нейкай мегабіяграфіі дасюль. Напэўна, самая поўная кніга «Константин Каліноўскі. Асоба і легенда» Васіля Герасімчыка. Сіратліва займае першае месца ў нашым кастусёзнаўстве. Дарэчы, у спадара Герасімчыка з'явіўся утульны ютуб-канальчык «Сердце Еўропы», дзе нядаўна выйшаў афігенскі выпуск пра апошні дзень жыцця Каліноўскага. Сапраўды раю для прагляду. І таксама раю падтрымаць галоўнага эксперта па Каліноўскаму ў Беларусю, бо крыху больш чым за 100 падпісантаў для такога эксперта неяк зусім не сур'ёзна. І пакуль вы шукаеце канал Герасімчыка ў апісанні да гэтага відэа, мы занурваем у 20-е стагоддзе. Пра першую сусветную, як вы здагадаліся, нічога цэльнага і путнага ў нас няма. Таму, здаецца, нам усё ж давядзецца рабіць пра гэта выпуск, пакуль гісторыкі пішуць свае працы. Мы вельмі спадзяемся, што пішуць. Ёсць крутыя кнігі мастацкай літаратуры на імперыялістычнай вайне і апавяданні Гарэцкага. Затое ў гэтую тэму ёсць овер дафіга фотоальбомаў у Владзіміра Ліхадзедава. Там Беларусь на нямецкіх паштоўках у часы той вайны. Бо немцы тады адфоткалі літаральна ўсё. Кожны горад і кожнае мястэчка. З усіх ракурсаў. Першы раз у гісторыі Беларусі краіна была настолькі задакументаваная візуальна. І Ліхадзедаў, як калекцыянер, гэта выдаў. Яшчэ са свежага ёсць кніга Анеты Прамакі-Онешк. Бежанства 1915. Там пра сацыяльную катастрофу. Калі прыкладна 2 мільёны беларусаў пакінулі свае дамы і пацягнуліся на ўсход у суправаджэнні казакоў і расійскіх ваенных на Дон, на Урал, у Маскву і Петраград. Вярнулася каля паловы. Вось некалькі цытатак адтуль для разумення абставін. Людзі елі ўсё: гнілую бульбу, кару з дрэў дохлых коней, бачылі, як маці бажыліся і аддавалі апошні кавалак хлеба аднаму дзіцяці, каб хоць адно выжыла, пакуль другое памірала на вачах. Гэта быў час, калі жаль знікаў, заставаўся толькі жывёльны страх перад голадам. Беларусь ператварылася ў вялізныя могілкі. Невядомае бежанства, невядомая вайна. У нас, на жаль, шмат невядомага. Невядомая Беларусь. Таму вельмі цікава быць неафітам. Яшчэ раз, афігенна крута дазнавацца нешта новае пра сваю краіну і такім чынам лепш разумець сябе. Падабаечка, калі згодны. Паставілі, а цяпер гоў да БНР. Тут ёсць што пачытаць, але пытанне, з чаго пачаць. Напрыклад, есть 2 тамы архіваў БНР, які выдаў Сергей Шупа. І імі можна запроста прыдушыць чалавека, калі ўва сне пакласці на грудную клетку. Такі вось жарцік. Хаця той жа Шупа пазней выдаў кніжку, якую сам жа называе «Гісторыя БНР пад піўком. Падарожжа ў БНР». Там, дарэчы, вельмі цікава. Гартаючы старонкі архіваў, бачыш, як у Берліне ці Капенгагене беларускія паслы, не маючы грошай на абед, апраналі лепшыя гарнітуры і ішлі ў Міністэрства замежных спраў. Яны даказвалі еўрапейскім чыноўнікам, што Беларусь гэта не частка Расіі і не правінцыя Польшы, а самастойны еўрапейскі праект. Па вайсковай тэме
Нешта ў нас у гэтым выпуске шмат пра войны, самае поўнае пакуль даследаванне жаўнеры БНР. Олега Латышонка. Чалавек упершыню ўзяўся за тэму больш за 30 год таму. І напісанае ім яшчэ ніхто не пераплюнуў. Хаця вось кніга «Балахоўцы» там не столькі пра генерала Балаховіча, колькі пра яго армію і палескі паход 1920 году. Гэта перакладзеныя на беларускія ўспаміны афіцэра польскага генштаба, які суправаджаў тую армію. Але цікава, што сам Булак Балаховіч любіў, каб яго называлі бацькам. У крыніцах да кнігі азначаецца, што ён не раз паўтараў: «Я бацька Балаховіч». А ў адной з першых ягоных лістовак гучаў заклік ад імя правадыра сялянскай арміі. Гэта вельмі характэрная дэталь эпохі грамадзянскай вайны. Правадыр падаецца не проста генералам, а амаль паўстанецкім бацькам. Так можа, вось пра каго песня «Бацька у нас крутой». Едаш? Бацька у нас крутой. Ну а калі сур'ёзна, Юрасю Юркевічу, яшчэ аднаму класнаму даследчыку балахоўцаў, зараз патрэбна падтрымка пасля цяжолай хваробы. Калі ёсць жаданне дапамагчы, усе адпаведныя рэквізіты ў апісанні відэа. Давайце шанаваць сваіх і дапамагаць сваім, пакуль ёсць такая магчымасць. Так, давайте да БССР. Першае, што прыходзіць у галаву, сексуальная рэвалюцыя ў савецкай Беларусі Александра Гужалоўскага. Пра тое, як соцыум ламаўся і змяняўся ў 20-х гадах. А час сапраўды быў цікавы, ад звыклага фемінізму да перасадкі яечак малпаў мужыкам. Людзі тады любілі ў эксперыменты. А яшчэ з нядаўняга атмасферны зборнік «Савецкая Беларусь» пад рэдакцыяй Міхася Чарота. Ну а кніга сама пад рэдакцыяй Ганны Северынец. Яна пад адной вокладкай сабрала сведчанні з прэсы таго часу, пра што людзі пісалі і чыталі ў БССР да вайны. Пра рэпрэсіі, здаецца, у нас напісана шмат. Працы Тацьяны Процькі, Леаніда Маракова, Ігора Станкевіча, Александра Лукашука, кнігі Зянона пра Курапаты. Але без нармальнага доступу да архіваў гэта ўсё адно тэра інкогніта. Для разумення пра верш «Пасеклі край наш папалам» Алеся Дудара на допыце ў 1929 годзе следчы запісаў тлумачэнне паэта наконт яго знакамітага верша. Я напісаў гэты верш у стане моцнага нацыянальнага ўзбуджэння. Мой пратэст быў накіраваны супраць межаў, якія падзялілі мой народ. Ну і страшных допытаў там шмат. Гэта яшчэ нам трэба будзе перажыць. Ну і ўрэшце тэма вялікай айчыннай вайны. Тут, здаецца, павінна быць прапісана ўсё. Кожны дзень і кожная хвіліна з лета 1941 па лета 1944. А як насамрэч? Калі сабраць усе кнігі, выдадзеныя пра другую сусветную ў Беларусі, ад Панамарэнкі да Шведа, і скласці ў адну кучу, разам атрымаецца, напэўна, цэлы курган славы. Бо гэта ўсё пачалі пісаць падчас вайны, пісалі пасля вайны, пішуць зараз. Прычым не факт, што кнігі, падпісаныя прозвішчам Панамарэнка, пісаў сам Панамарэнка, а кнігі з прозвішчам Швед сам генпракурор. Самы жудасны жанр, папулярны ў саўку, дакументальная проза. Калі тыпу на аснове дакументаў і фактаў пішацца а-ля мастацкі твор з дыялогамі, дэталямі, і яно нібыта дакументальнае, не выдумка, а насамрэч фантазія. І там гісторыі пра гестапаўца, абавязкова чамусьці п'яных і неўбіваемых партызанаў Рэмба. Самая цэльная нармальная праца па тэме на сёння «Беларусь пад нямецкай акупацыяй» Юрыя Туронка, якая з'явілася па-беларуску ў далёкім 1993 годзе. Аўтар – беларус, які жыў у сацыялістычнай Польшы і быў больш свабодны ў сваіх даследаваннях за БССРаўскіх калегаў. Ён жа напісаў гісторыю СБМ – Саюза беларускай моладзі і біяграфію Вацлава Івановскага, бургамістра Мінска, які, дарэчы, хаваў яўрэяў, але быў забіты савецкім падполем. Асобна адзначым кніжку Тимати Снайдера «Крывавыя землі. Еўропа паміж Гітлерам і Сталінам», у якой аўтар ставіць Беларусь у эпіцэнтр сусветнай катастрофы. Яго галоўная выснова – Беларусь была самым небяспечным месцам на зямлі ў перыяд з 1933 па 1945 год. Беларусь разам з Украінай, згодна з планам ОСТ, павінна была стаць калоніяй для нямецкіх фермераў, а мясцовае насельніцтва падлягала альбо высяленню за Урал, альбо вынішчэнню праз штучны голад. Снайдер паказвае, што голад быў свядомай зброяй абодвух дыктатараў. Сталін выкарыстоўвае яго ў калгасах,
Гітлер у лагерах для военнопалонных на тэрыторыі Беларусі. Калі вам цікавая гэта тэма, чарканіце ў каментарах, і мы зробім асобны выпуск, бо гісторыя той вайны і акупацыі дасюль застаецца ненапісанай. Ну а пра тое, каб свой беларускі погляд на тыя падзеі мы маглі пераказваць замежнікам, выдаваць па-польску, па-ангельску, па-расейску, застаецца пакуль толькі марыць. І давайте да найноўшага часу, які ўжо паспеў стаць гісторыяй. Палітычны летапіс 90-х пісаў Сергей Наумчык па гадах. Яго кнігі так і называюцца: 91, 92, 93. Ёсць кніга «Хрышэнне нацыі» 1988-2009. Там чыста пра вулічны варашняк, прычым не толькі ў Менску. Ёсць працы па палітычнай апазіцыі БНФ, успаміны Шушкевіча. Карацей, нешта нашкрабецца, але гэты этап нам надалі цяжка лічыць гісторыяй, бо яна яшчэ не скончылася. І вось чаму. Аўтар шыкоўнай палітычнай біяграфіі Лукашенка Александр Федута зусім нядаўна выйшаў за крату, дзе сядзеў за нібыта спробу ліквідацыі галоўнага героя сваёй кнігі. А тая кніга выйшла ў 2005 годзе. Відавочна, жывем у гістарычныя часы, таму гоў да выніку. Як вы зразумелі, цікавых кніг па нашай гісторыі хапае. Але частка з іх экстрэмісцкія, а нехта з аўтараў зараз нават не возьмецца пісаць кнігу, бо жыве ў Беларусі, і яе наўрад ці выдадуць. Гледзячы, што зараз адбываецца з кнігавыдаўцамі ў Беларусі, то неяк не да аптымізму. У адрозненні ад суседніх краінаў, улады з Беларусі зараз не падтрымліваюць рынак гістарычнай кнігі, аўтараў і даследаванні. Наадварот, знішчаюць тое, што ёсць. Але галоўнае, мы маем гісторыю. То бок, як нацыя, мы маем біяграфію. Хай і з белымі плямамі. Трэба разумець, нас не ў прабірцы зрабілі. Спадзяемся, цягам гэтага выпуску вы хаця б 1-2 разы зрабілі прынт-скрын экрана, каб пасля пашукаць для сябе нейкае выданне. Калі не, то пішыце ў каментары. Будзем шукаць кнігі разам. А калі чытаць кнігі няма жадання, то праз 2 тыдні адкрывайце ютубчык і заглядывайце да нас. Мы канал «Загляне сонца». Калі вам падабаецца наша праца, ёсць магчымасць падтрымаць яе фінансава. Усе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні відоса. Ну і галоўнае, даражэнькія, дзякуй за прагляд, дзякуй за донат. І давайте беларусець разам.